Кагосьці прыцягвае мітусня мегаполісаў і бляск гарадскіх агнёў, але ёсць тыя, хто чэрпае сілу ў іншым, у зямлі, якая стала роднай. Людміла Кабаева, адна з іх, кіраўніку заслужанага ансамбля «Мілавіца», не адзін раз прапаноўвалі змяніць Уваравічы Будакашалёўскага раёна на вялікі горад. Але Людміла ведае цану сапраўднай гармоніі і прыхільнасці, а таму на сталічным форуме яна гатовая стаць голасам тых, хто верыць у сілу вёсак Беларусі. Деревня для меня все-таки это мой родной край, где я выросла, выросли мои дети. Ну и, конечно же, где я работаю, и мой муж работает. И поэтому никогда у меня не было идеи переехать в город, потому что там я занимаюсь своим любимым делом, хожу на свою любимую работу. А вообще, как педагог, я уверена в том, что нужно прививать любовь к малой родине своим детям. И только тогда будет развиваться и процветать наша малая родина. А вось пра магчымасць жыць, развівацца і станавіцца знакамітасцю не па чутках ведае Людміла Баруценка. У вёсцы Борха, у радзіме жанчыны, у свой час нарадзіўся і жыў славуты беларускі пісьменнік Андрэй Макаёнак. Гэта прыклад для мясцовых жыхароў, што нават з невялікага населенага пункта можна выйсці тым, аб кім будуць гаварыць. Галоўнае – любіць свой родны край і даваць яму імпульс для развіцця. У нас буквально 70% педагогов – это уроженцы Журавичской земли. И наши дети не понаслышке знают, что из простой деревушки, из небольшой, можно тоже выйти в люди, стать известным человеком и принести большой вклад для развития или в развитие нашей культуры. Гомельскую вобласць на маштабным форуме прадставяць 23 жыхаркі рэгіёна. У кожнай за плячыма дасягненні і павага не толькі на мясцовым узроўні. У склад дэлегацыі ўвайшлі прадстаўніцы розных сфер дзейнасці, ад спартсменак і настаўніц да павароў і прадстаўніц сельскай гаспадаркі. Ужо заўтра удзельніцам форума патрэбна падзяліцца гісторыямі свайго поспеху і бачаннем шляхоў развіцця сельскіх тэрыторый у кантэксце рэалізацыі праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на 2026-30 гады. З трыбуны лепшыя з лепшых раскажуць пра свой унікальны досвед.